Зміцер уклаў у сваю цепліцу ўсё, што меў, 400 000 рублёў. Год цяжкай працы і столькі надзей. І ўсё гэта згарэла за адну ноч. У 3 гадзіны раніцу яму патэлефанаваў сусед. Твой парнік гарыць. Прыехаў, а там усё ў агні. Мужчына проста ўпаў на калені і заплакаў. Ад стрэсу ў яго здарыўся мікраінсульт, але нават тады ён думаў не пра сябе, а толькі пра тое, як выратаваць хоць нешта. Гэтая цепліца была яго марай. Раней ён працаваў у грузаперавозках, але бізнес згасаў, і ён вырашыў паспрабаваць нешта новае. За свае зберажэнні купіў зямлю, паставіў цепліцу, замовіў 240 000 цыбулін і вырошчваў тюльпаны па галандскай тэхналогіі. Усё было пралічана да дробязяў, каб паспець прадаць кветкі да 8 сакавіка, але пажар знішчыў усё: цепліцу, грошы, надзеі. Але Зміцер не адзін. Сябры, суседзі, нават зусім незнаёмыя людзі прыйшлі на дапамогу, разам вынеслі з агню частку кветак. Але ці перажывуць яны гэты стрэс, пакуль невядома. Тым не менш, ён не здаецца. Збірае букеты з таго, што ўдалося выратаваць, і адпраўляе іх у Мінск. Калі хочаце падтрымаць Змітра, знайдзіце яго ў TikTok.